Што насамрэч хвалюе Лукашэнку? Адказы на гэтае пытанне дае ягоны выступ перад прапагандыстамі падчас суботніка. У сюжэце распавядаем больш падрабязна. Вот оно, контур здания полностью уже вот тело. Лукашенко – чалавек прыземлены. У дзень касманаўтыкі ладзіць суботнік, ды асвойвае новыя тэрыторыі. Відавочна кульгае, але рыдлёўку трымае упэўнена, што, праўда, нядоўга. Это тебе не на ковре ноги поднимать, давай. Дзе Лукашенко, так бы мовіць, кінуў семя, паўстане парк народнага адзінства. Разам з ім нацыянальны гістарычны музей. 2000 гадоў гісторыі Беларусі, кажа Лукашенко, людзям трэба ўдзёбваць у галаву. На востоке вообще еще почти ничего не было. Племенами ходили. На ўсходзе акурат Расія, сімвалічна седзячы на лаўцы будучага парку народнага адзінства, Лукашенко закидывае наступны камень, так бы мовіць, братэрскі агарод. Мы очень уважаем наших братьев, россиян, украинцев, поляков, других. К сожалению, они не всегда к нам адекватно относятся. Гісторык па адукацыі, галоўнакамандуючы па званні, палітык па жыцці праходзіцца па ўсіх. Па Украіне, якую, на думку Лукашэнкі, ў еўразвяз не возьмуць. В навозную яму, в Жижу или куда? Па самым еўразвязе. Там пили дыны. Еўраінтэграцыя Украіны балючая для Лукашэнкі тэма. Праз немагчымасць трапіць у вялікую палітыку сыпля хіба толькі яму вядомымі інсайдамі. Мне намекали с Запада давным-давно, что самая подготовленная страна, которой не надо адаптироваться, это Беларусь. Нават у гэткіх умовах палітычнай ізаляцыі асобныя краіны еўразвязу даюць менскаму дыктатару шанец на дыялог. Пра гэта ў вялікім інтэрв'ю Белсату казаў міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі. Рэжым Лукашэнкі ведае, што яму рабіць, што рабіць, каб адблакаваць палітычны дыялог з нашай краінай. Што? Ну, перастаць весці рэпрэсіі. Спыніць гібридную вайну на нашай мяжы, пакараць забойцу нашага жаўнера, які загінуў. А мы на кожны добры жэст адкажам прапорцыянальна. На гэта менскі дыктатар падобна ісці не гатовы. Па-першае, у гібриднай вайне на мяжы першапачаткова замешаная Расія. Ад яе Лукашенка цалкам залежыць. Па-другое, рэпрэсіўны апарат раскручаны настолькі, што спыніць яго азначае пазбавіць дзясяткі тысячаў сілавікоў працы. А гэта хіба што самая моцная ва ўсіх сэнсах падтрымка дзейнага рэжыму. Для того, чтобы разговаривать с нами, белорусы должны сделать это. Я говорю, да пошлите вы их, мы никому ничего не должны. Хотите, садимся, разговариваем. Не хотите, ну. В свое время мы им Почобутов, ну, заберите, нет. Отказались. А Почобут сказал, что я туда не поеду. Лукашенко хлусіць. Сікорскі асабіста казаў, адкрыццё памежных пунктаў з польскага боку залежыць ад таго, колькі яшчэ Анджэй Пачобут прабудзе ў беларускай турме. Беларускі журналіст, дзеяч Саюзу палякаў Анджэй Пачобут за кратамі ад 2021 года. Рэжым Лукашэнкі асудзіў яго на 8 гадоў. У закладніках Лукашенко яго трымае наўмысна, у спадзевах выгандліваць для сябе больш спрыяльныя умовы. Хай і кажа, што за хадой выбарчай кампаніі ў Польшы ён не сочыць, але гэтае пытанне рэжымным прапагандыстам прапісалі асобна. Если хотят, будем с ними работать. Ну, не хотят. Не надо, обойдемся. Размаўляць з Еўропай Лукашэнкі наўрад ці ўжо давядзецца. У прамым сэнсе менскі дыктатар прысягнуў на вернасць Маскве. Усё, што застаецца, у псеўданезалежнасць, думка пад бокам і суцяшэнне ў нейкім падабенстве асабістага культу. А лукашэнкаўскіх чыноўнікаў ізноў пацягнула ў Афрыку. Міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў спачатку скіраваўся ў Эфіопію, а пазней паляцеў і ва ўжо сяброўскую рэжыму Зімбабве. Чаму гэтыя візіты зрабіліся такімі частымі? Адказаў шукаў Віталь Бабін. Прыехаў у Эфіопію, каб пакаштаваць вострага, як заходнія санкцыі мясцовага папкорну. Міністр замежных справаў Лукашэнкі Максім Рыжанкоў правёў у гэтай краіне ажно 2 дні і дамовіўся бадай пра ўсё, пра што толькі можна было дамовіцца, і продаж айчыннай тэхнікі, і стварэнне сумесных прадпрыемстваў, і падрыхтоўку эфіопскіх кадраў беларускіх ВНУ. Мы должны работать с ними не по правилам простой торговли. Им предлагают такие схемы западные страны. То есть купите зерно, купите машины, купите какое-то там оборудование каждый год.
но не развивайте это у себя, вот так вот подсаживайтесь на нашу иглу. Іншая рэч Беларусь. Лукашэнкава прапаганда хваліцца. Беларуская тэхніка крок за крокам скарае афрыканскі кантынент. Нечакана для сваёй місіі Максім Рыжанкоў запрасіў эфіопскіх артыстаў выступіць і на славянскім базары. У сваю чаргу эфіопскія чыноўнікі папрасілі Менск дапамагчы здабываць карысныя выкапні. Апошніх тут, дарэчы, нямала. Асабліва багатая краіна на паклады золата, якое Эфіопія паспяхова экспартуе, ды на продажы якога летась толькі за паўгода зарабіла рэкордныя $1,5 мільярда. Эфиопия не самое бедное государство. Например, есть победнее по типу Демократической Республики Конго, по типу Южного Судана, Бурунди и так далее. Но Эфиопия где-то, наверное, в 20-ке беднейших стран мира точно находится. Именно по паритету покупательной способности на душу населения. Дыпламатычнага прадстаўніцтва Лукашэнкі ў гэтай афрыканскай краіне няма. Зрэшты, гандлёвыя стасункі таксама нельга назваць хоць неяк паспяховымі. Гэтак згодна з апошнімі звесткамі за 2021 год таваразварот паміж Беларусю і Эфіопіяй склаў усяго $1 300 000. Кропля ў моры. Гэта афіцыйна. Магчыма, Эфіопія, якая мае перманентныя міжэтнічныя канфлікты, можа быць прывабнай у якасці пакупніка зброі, якую ў Афрыцы паспяхова гандлюе лукашэнкаўскі бизнесовец Александр Зингман. Плюс есть еще напряженные отношения традиционно с Эритреей. Соседней есть угроза в том числе не только пограничного конфликта, но и, скажем так, расширение, не скажу полномасштабной агрессии, но расширение самого конфликта, потому что есть проблема традиционно с границами, с контролем над границей. Візіту дэлегацыі з Менску у Адыс-Абэбу эфіопская прэса прысвяціла сухое паведамленне. Макраэканамічныя рэформы, якія праводзяцца ў Эфіопіі, адкрываюць значныя магчымасці для беларускіх інвестараў, асабліва ў сельскай гаспадарцы, перапрацоўванні сельгаспрадукцыі, здабычы карысных выкапняў, нафце і газе, будаўніцтве, гандлі і турызме. Адразу у Эфіопіі Максім Рыжанкоў скіраваўся на поўдзень Афрыкі, у Зімбабве, дзе яго сустрэлі, як адзначае прэс-служба МЗС, з нацыянальным каларытам і аркестрам, хоць і не так маштабна, як у свой час сустракалі Лукашэнку. У сталіцы гэтай афрыканскай краіны Рыжанкова ўжо чакаў намеснік прэм'ер-міністра Віктор Каранкевіч, які распавёў, як супраца з нашай краінай дапамагла Зімбабве дасягнуць поспеху ў зборы ўраджаю. Кроме самой техники и повышения эффективности ее эксплуатации, конечно, очень важно и строительство зерносушильных комплексов. Зімбабве – одна з самых бедных краінаў свету. І гэта нягледзячы на тое, што яна, як і Эфіопія, багатая на карысныя выкапні. Лукашэнку тут цікавяць перадусім алмазы і золата. Пасля свайго візіту ў гэтую краіну ў 2023 годзе дыктатар запрасіў у Менск прэзідэнта Зімбабве Эмерсона Мнангагву. Аднак пакуль да Менску летась у ліпені дабралася толькі ягоная жонка Аксілія. Лукашенко знайшоў, кім замяніць беларусаў. Масавыя ўцёкі сотняў тысячаў грамадзянаў Беларусі, кепская дэмаграфічная сітуацыя агулам прывялі да таго, што ў Беларусі няма каму працаваць. Цяпер будаваць светлую і чыстую Беларусь плануюць пакістанскімі рукамі. На дадзены момант у Беларусі пражывае 120 пакістанцаў, а плануецца, што прыедзе 150 000. Лукашенко дамовіўся пра гэта з прэм'ер-міністрам Пакістана Шахбазам Шарыфам падчас ягонага візіту ў беларускую сталіцу. Пакістанскія медыа пішуць, што прэм'ер назваў гэта падарункам для народа Пакістана. Больш у нашым сюжэце. Картежам ганаровай варты, выкананнем гімна Пакістана ды ўвогуле з размахам на шырокую нагу Лукашенко сустракаў свайго дарагога сябра, прэм'ер-міністра Пакістана Шахбаза Шарыфа. Давным-давно с отцом своим, по-моему, ты приезжал в Минск. По крайней мере, ты мне об этом рассказывал. Поэтому для тебя этот город, я надеюсь, стал родным, как и наша Беларусь. У нас сложились очень добрые отношения. Как вы очень правильно, господин премьер-министр, сказали, с вами в делегации большое количество крупных ведущих бизнесменов вашей страны, которые заинтересованы в налаживании конкретных отношений по конкретным направлениям с Республикой Беларусь,
с нашими предприятиями. Адносіны сапраўды сямейныя, бо па-за кадрамі камер засталіся сямейныя пасядзелкі Лукашэнкі з сынамі і з пакістанскім прэм'ерам. І неяк па-сямейнаму Лукашенко спрабаваў уцюгнаць Пакістану сельскагаспадарчую тэхніку, бо Пакістан краіна, хоць і бедная, але з насельніцтвам у 250 мільёнаў чалавек і ядравай зброяй. Пакистан является аграрной страной. 60% нашего населения проживает в сельских областях. Нам нужен ваш опыт, ваши знания. Нам необходимо совместное предприятие между белорусскими и пакистанскими компаниями, которые могли бы производить сельскохозяйственное оборудование в Пакистане. Хутчэй за ўсё, Шахбаз Шарыф гатовы збіраць трактары «Беларус» у сябе, а ў Беларусь пастаўляць сваіх трактарыстаў. Пакістанскія СМІ пішуць пра тое, што прэм'ер-міністр дамовіўся аб адпраўцы ў Беларусь 150 тысячаў высокакваліфікаваных пакістанцаў. Маўляў, такі падарунак Лукашэнкі пакістанскаму народу. Для Беларусі, конечно, колоссальная лічба, нават нягледзячы на тое, што цяпер дэфіцыт каля, можа, 200 тысячаў працоўных у Беларусі за кошт таго, што палітыка Лукашэнкі прагнала з Беларусі беларусаў, уласна кажучы. За апошнія гады працоўная міграцыя стабільна прыносіць у Пакістан штогод да 30-35 мільярдаў долараў. Каласальная лічба, улічваючы, што ВУП Пакістана складае каля 330 мільярдаў долараў. Экспарт працоўнай сілы ў Пакістане пастаўлены на рэйкі. З 2023 года ў Пакістане плануюць штогод адпраўляць мільён чалавек за мяжу па заробкі. Пад гэта нават рыхтуюцца кадры. Выдавайте нам специалистов и лучше семьями. Если семья приехала, они работать будут. Шарыф бажыўся, што працаўнікі будуць высокакваліфікаваныя, але ў гэтым можна лёгка засумнявацца. Самая вялікая дыаспара гастарбайтараў пакістанскіх у свеце – гэта Саудовская Арабія. Гэта 2 мільёны чалавек, заўважым, на 34 мільёны насельніцтва. Вось туды, як правіла, едуць блакітныя каўнерыкі, то бок, сярэдняе, скажем так, звено по кваліфікацыі. У асноўным гэта будаўнікі. Ёсць рызыка, што пакістанцаў могуць выкарыстаць для гібриднай атакі мігрантамі мяжы Беларусі з дзяржавамі еўразвязу. Што гэта такое 150 тысяч пакістанцаў у Беларусі? Усе адразу кажуць, Беларусь – гэта прамежкавы пункт дзеля таго, каб потым гэтыя людзі распаўсюджваліся у розных іншых кірунках. Пакістанцы валодаюць ангельскай мовы, а не беларускай ці расійскай. Беларускія заробкі наўрад ці іх зацікавяць. Так што пакуль не ясна, што атрымаецца з ідэі прыняць у Беларусь 150 тысячаў пакістанцаў. Ці стануць яны узорнымі працаўнікамі ў калгасах, ці жывой зброяй мігрантамі, якія атакуюць межы суседзяў. Дорогие сябры, гэта ўсё на сёння ў прасвеце. Для вас працавалі я, Сергей Пелеса, і ўся каманда нашай праграмы. Шукайце прасвет на YouTube-канале Белсат Ньюс і на партале belsat.eu. Бывайце і трымайцеся.